Крокі да міру. Зеленскі патрабуе ад Лукашэнкі спыніць будаўніцтва ваенных аб'ектаў. Небяспечны адпачынак у Беларусі патанулі больш за 4 дзясяткі асобаў. Мэтавае навучанне ва ўніверсітэтах. Лідар сярод спецыяльнасцяў медыцына. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Візіт, які анансаваўся некалькі разоў. У гэтыя хвіліны Лукашенка сустракаецца з Пуціным. Сустрэча адбываецца ў фармаце тэт-а-тэт у рэзідэнцыі на Валдаі. Як паведамляла прэс-служба Лукашэнкі, абмяркоўваюць двухбаковыя адносіны, а таксама міжнародны і рэгіянальны парадак дня і сітуацыю ў рэгіёне. Пра хуткі візіт у Расію Лукашенка паведаміў на гэтым тыдні, назваўшы яго пачаткам працяглай замежнай паездкі. Разам з тым, яшчэ некалькі дзён таму прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў заявіў, што расійскі прэзідэнт плануе асобна абмеркаваць з Лукашэнкам патрабаванне Владзіміра Зеленскага адключыць рэтрансляторы на беларуска-украінскай мяжы. Украінская выведка мае інфармацыю пра маштабную будоўлю вайсковай інфраструктуры на беларускай тэрыторыі. Уначы з боку Беларусі ва ўкраіну ляцелі ударныя беспілотнікі, а жыхары Гомля паведамілі пра загадкавы выбух. У сітуацыі на паўднёвай мяжы разбіраўся Руслан Ігнатовіч. Украінскія памежнікі пакуль не бачаць пагрозы для прамога ўварвання з Беларусі. Паводле спікера Дзяржаўнай памежнай службы Украіны Андрэя Демчынкі, назапашванне ударных груповак на нулявой лініі цяпер не адбываецца. Беларускі кантынгент, які знаходзіцца там яшчэ з 2022 года, не павялічваецца ў колькасці. Праходзіць толькі планавая ратацыя. Значна большую трывогу Кіева выклікаюць працэсы ў глыбіні нашай краіны. Пад расійскім уплывам Беларусь інтэнсіўна пашырае вайсковыя палігоны і базы, здольныя прыняць і размясціць вялікую колькасць асабовага складу так званай саюзнай арміі. Гэту інфармацыю апублікаваў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Абапіраючыся на даклад службы вонкавай выведкі, ён заявіў, што Беларусь фактычна завяршае будаўніцтва аб'ектаў, якія рыхтуюць глебу для патэнцыйнага пашырэння агрэсіі. Для мяжы з Украінай узводзяцца новыя базы захоўвання боепрыпасаў і паліўна-змазачных матэрыялаў, а таксама мадэрнізуецца дарожная сетка. Паводле Зеленскага, гэтыя аб'екты не маюць ніякага цывільнага сэнсу і ў расійскіх дакументах фігуруюць выключна пад задачи войны. Украина передала Минску потребование спынить эскалацию. Такие угрозы, они достаточно реальны, но, опять-таки, подчеркну, на сегодняшний день соответствующих сил и средств на территории Беларуси, которые бы представляли Украине угрозы, нет. Но формируемая инфраструктура намекает на то, что этот процесс уже подготовки соответствующего ударного кулака может произойти в ближайшей перспективе. Поэтому мы максимально следим за этими событиями. На фоне гэтых звестак заявы афіцыйнага Менску гучаць максімальна кантрасна. Напярэдадні Александр Лукашенко паведаміў, што сустракаўся з прадстаўнікамі Владзіміра Зеленскага на тэрыторыі Беларусі і чарговы раз падкрэсліў, беларусам не варта ўцягвацца ў вайну. Афіцыйны Кіеў гэтых словаў ніяк не пракаментаваў. Тым часам сітуацыя ў паветры абвяргае мірную рыторыку і застаецца вельмі небяспечную. Днямі Владзімір Зеленскі паведаміў пра тое, што рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі больш не працуюць. Але расійскія атакі, у тым ліку з боку нашай краіны, працягваюцца. Мінулай ноччу украінскія маніторынгавыя каналы зафіксавалі заход з Беларусі як мінімум 11 беспілотнікаў у кірунку Жытомірскай вобласці. Тут варта заўважыць, што Расія можа накіроўваць свае БПЛА ва ўкраіну і без дапамогі рэтранслятораў на тэрыторыі Беларусі. Если ретрансляторы внезапно были включены и поддерживали канал связи с российскими дронами, мы это узнаем. Мы это уже, можно сказать, знаем. Если это действительно так, об этом будет заявлено. Если же нет, то можно говорить об использовании классического базового пошагового программирования маршрута полета дрона. Паводле выдання «Флагшток», уначы жыхары Добрушу і Гомля паведамлялі пра характэрны гул беспілотніка, а каля 3 гадзіны жыхары некалькіх раёнаў абласнога цэнтру ад Сяльмашу да Шведскай горкі чулі магутны выбух. Беларускія дзяржаўныя рэсурсы і сілавыя ведамствы на гэты конт нічога не паведамлялі. Руслан Ігнатовіч, Белсат.
У Беларусі ідзе хваля спякотнага надвор'я, што накрыла днямі заходнюю і цэнтральную Еўропу. Неўзабаве ў нашай краіне чакаецца да плюс 39 градусаў. У такім выпадку зарэгіструюць абсалютны тэмпературны рэкорд за ўсе 145 гадоў метэаназіранняў. Сіноптыкі абвясцілі на нядзелю і панядзелак чырвоны найвышэйшы ўзровень небяспекі. Пік спёкі чакаем з нядзелі да аўторка, асабліва гэта адчуюць у заходніх і паўднёва-заходніх раёнах Беларусі. Заўтра максімальная тэмпература плюс 35, у нядзелю 38. У панядзелак тэмпература вырасце да пякельных 39. Зменіцца надвор'е з надыходам ліпеня. На тэрыторыю Беларусі прыйдуць свяжэйшыя паветраныя масы і гарачыня паступова адступіць. У спякотнае надвор'е рэзка расце колькасць ахвочых адпачыць ля вады. Але ў такім адпачынку часта крыецца небяспека. З пачатку купальнага сезону ў нашай краіне патанулі 44 асобы. Ратавальнікі папярэджваюць, вада не робіць зніжак на век і рост, не цікавіцца урокамі плавання. Асабліва пільнаваць заклікаюць дзяцей. Што рабіць, каб адпачынак не скончыўся трагедыяй? Марыя Сысой. 44 чалавекі патанулі, сярод іх 5 непаўнагадовых. Яшчэ 22 асобы ўратавалі. Гэткая сённяшняя статыстыка Министерства надзвычайных ситуацияў. Девочка еще держалась на воде, махала руками и кричала, а младший брат уже начал уходить на дно. Счет шел на секунды. Я мгновенно бросился в воду, доплыл до них, схватил обоих и вытащил на берег. Мальчик успел нахлебаться воды. Мы оказали первую помощь и сразу передали детей медикам. Самое страшное, что их бабушка в это время была на берегу, но просто упустила детей из виду. На жаль, гэтак шанцуе не кожнаму. Днямі на Піншчыне ў Прыпяці патануў 15гадовы хлопчык, які купаўся ў непрызначаным для гэтага месцы і не справіўся з цячэннем. Дзе ж плаваць бяспечна, варта спраўдзіць на сайце МНС. Мапа ахоплівае ўсю Беларусь. На ёй пазначылі 456 кропак. Проверенные пляжи гарантируют нам безопасность. Дно в этих водоемах обследовано, очищено от посторонних предметов. Имеются буи, которые обозначают границы заплыва. Имеются информационные таблички с правилами безопасности. Есть кабинки для переодевания и теневые навесы. А самое главное, дежурят спасатели, которые могут оказать своевременную помощь. У Менску усе 3 бяспечныя для купання вадаёмы дадаткова патрулюе міліцыя. УМУ скажуць, што не толькі расказваюць пра правілы і забарону алкаголю на пляжах, але і кантралююць абстаноўку дронамі. Працаўнікі таварыства ратавання на водах ладзяць прафілактычныя гутаркі з дзецьмі, паказваюць рэанімацыйныя прыёмы і тлумачаць, як працуе вадалазная экіпіроўка. Але службы нагадваюць, наша бяспека на вадзе збольшага залежыць ад нас саміх. Мы настоятельно рекомендуем соблюдать меры безопасности на воде. Это в первую очередь не находиться в алкогольном опьянении, потому что много несчастных случаев происходит именно из-за этого. Также не оставляйте своих детей без присмотра взрослых. И если они идут в воду, вы должны с ними заходить вместе в воду, чтобы не произошли несчастные случаи. Агулам колькасць загінулых на вадзе год ад году зніжаецца, кажуць у МНС. Гэтак летась было амаль на траціну менш трагедыяў у параўнанні з 2024. Але і так, вада забрала жыццё 204 чалавек. Марыя Сысой, Белсат. У акупаваных Крыме і Севастополі расійскія ўлады ўвялі рэжым надзвычайнай сітуацыі рэгіянальнага ўзроўню. Афіцыйна гэта тлумачаць пагаршэннем абстаноўкі на фоне вайны і неабходнасцю хутчэй развязваць пытанні жыццезабеспячэння. Поэтому прошу опять же всех соблюдать спокойствие и доверять только проверенным источникам информации. Вместе мы прорвемся. Апошнімі днямі акупаваны паўвостраў сутыкнуўся з сур'ёзнымі праблемамі. Праз атакі украінскіх дронаў у Крыме ўвялі графікі аварыйнага адключэння электрычнасці, а таксама спынілі продаж паліва фізічным і юрыдычным асобам. У шэрагу гарадоў перабоі з працаю грамадскага транспарту, жыхары скардзяцца на адсутнасць вады і рост цэнаў. Удзень на Керченскім мосце выезду з паўвыспы чакалі амаль 3000 аўтаў.
У Гданьску завяршылася 5-я канферэнцыя аб адбудове ўкраіны. Па яе выніках наша паўднёвая суседка заключыла каля 160 дамоваў на прыкладна 10 мільярдаў еўраў. Гэтыя кантракты ахопліваюць шырокі спектр кірункаў ад лакальнага рэгіянальнага развіцця да буйнога бізнесу і інфраструктурных праектаў. Гэткія лічбы назвала прэм'ер-міністрка ўкраіны Юлія Свірідэнка. Паводле украінскай прэм'еркі, сярод найбольш заўважных вынікаў канферэнцыі для ўкраіны першы транш новага фінансавага інструменту еўразвязу на больш чым 3 мільярды еўраў. Пагадненне з Сусветным банкам, вылучэнне сродкаў на жыллёвыя праграмы і вытворчасць беспілотнікаў. У форуме ўзяла ўдзел Святлана Ціханаўская, кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету, абмеркавала з міжнароднымі лідарамі сітуацыю ў Беларусі на фоне падзеяў ва ўкраіне. Права на праўду і кампенсацыю. Офіс Святланы Ціханаўскай з нагоды міжнароднага дня ў падтрыманні ахвяраў катаванняў прэзентаваў канцэпцыю прыцягнення да адказнасці за рэпрэсіі. Паводле дакументу трыбунал мусіць мець гібридны характар. Гэта значыць адбывацца на глебе нацыянальнага заканадаўства, але з прыцягненнем міжнародных экспертаў. Аліна Скрабунова. Катаванні ў Беларусі зрабіліся часткаю сістэмы. Часткаю жахлівага турэмнага досведу, які зазналі сотні беларусаў. З гэткімі словамі Святлана Ціханаўская звярнулася да беларусаў у міжнародны дзень у падтрыманні ахвяраў катаванняў. Журналістка Ксенія Луцкіна выйшла на волю з пухлінай галаўнога мозгу, якая расла ў зняволенні. Ганна Кондратенко памерла ад раку праз некалькі месяцаў пасля вызвалення. Дыягназ ёй паставілі яшчэ ў турме, але датэрмінова вызваліць дзеля лячэння адмовіліся. Сваіх апанентаў рэжым Лукашэнкі пераследуе не толькі ў калоніях і турмах, але і за мяжою. Святлана Ціханаўская нагадвае пра завочныя прысуды, канфіскацыю маёмасці і ціск на сваякоў. Трэба называць імёны пацярпелых, распавядаць гісторыі, дапамагаць ім і збіраць сведчанні пра катаванні і іншыя злачынствы рэжыму. Тое, што адбываецца ў беларускіх турмах, нельга прымаць як норму. Мы павінны памятаць пра гэта і дамагацца, каб кожны, хто аддаваў і выконваў злачынныя загады, панёс адказнасць. З мэтаю аднаўлення справядлівасці офіс Святланы Ціханаўскай распрацаваў і прэзентаваў канцэпцыю трыбуналу за катаванні ў Беларусі. Яе рэалізацыя магчымая толькі пасля сыходу Лукашэнкі ў дэмакратычнай Беларусі. Трыбунал мяркуюць правесці на базе нацыянальнага заканадаўства, але ў так званым гібридным фармаце. Мы же не выключаем, что в Беларуси останутся довольно незалежные судьи и суды. Некоторые, не все, але частка з іх будуць. І мы таксама разумеем, што іх будзе недастаткова. І ў гэтым плане трэба запрашаць міжнародных суддзяў, ці пракурораў, ці экспертаў, якія прыедуць у Беларусь і будуць вось такім гібридным трыбуналам часовым разгляд гэтай справы. Згодна з канцэпцыяй, ахвяры катаванняў могуць прэтэндаваць на поўную рэабілітацыю і пакрыццё фізічнай, псіхалагічнай і матэрыяльнай шкоды. А каты мусяць быць пакараныя паводле закону. Калі начальнік жодзінскай калоніі, я не ведаю, што катаваў ці даваў загады катаваць людзей, а мы ведаем, што гэта прадаўжаецца зараз у Беларусі, то, конечно, пра нейкія штрафы не кажам. Гэта, конечно, крымінальная адказнасць. Канцэпцыя выключае амністыю для катаў у абмен на перапрашэнне ці грашовыя кампенсацыі ахвярам. Маўляў, прымірэнне не вызваляе дзяржавы ад абавязку караць за злачынствы. З пункту гледжання міжнароднага права кожны факт катаванняў павінен быць расследаваны і виновные непосредственно в катаваннях повинны быть притягнуты до отказности. Поэтому тут говорка про полную амнистию не может ісці, тому что это вельми серьезный утварае конфликт с международно-правовыми обязательствами краіны, у тым ліку і нашей Беларуси. Канцэпцыя трыбуналу за катаванні ў Беларусі, распрацаваная офісам Святланы Ціханаўскай, ідзе ў дадатак да яго ж канцэпцыі аб люстрацыі ў Беларусі і падлягае ўсенароднаму абмеркаванню. Аліна Скрабунова, Белсат.
Новыя падрабязнасці справы ксяндза Генрыха Акалатовіча апублікавала ініцыятыва «Хрысціянская візія». Паводле сведчанняў былых палітвязняў, КДБ амаль 9 месяцаў утрымліваў 2 парафіянаў святара ў СІЗА, каб прымусіць яго прызнаць віну. Сам жа Акалатовіч пасля вызвалення сваю справу не каментуе. Паводле крыніцаў хрысціянскай візіі адначасова з ксяндзом затрымалі 2 вернікаў. Следства патрабавала ад іх паказанняў пра нібыта сустрэчы святара з замежнымі дыпламатамі. Як сцвярджаецца, следчы адкрыта ціснуў на ксяндза праз парафіянаў, заяўляючы, што калі б Акалатовіч сапраўды любіў сваю паству, то падпісаў бы прызнанне. Тым часам улады Беларусі працягваюць распрадаваць маёмасць, канфіскаваную ксяндза, у тым ліку арыштаваныя іконы. Святара вызвалілі з-за кратаў летась у лістападзе. Пасля гэтага ён пакінуў Беларусь. Трагедыя, пра якую не ўзгадваюць дзяржаўныя медыі. 85 гадоў таму ва ўрочышчы Цагельня, што пад Чэрвенем, НКВД расстраляў некалькі тысяч вязняў. У гэты ж дзень савецкія канваіры падчас этапавання з глыбокага забілі да 2000 зняволеных. Большасць з іх нават не была асуджаная. Яны заставаліся пад следствам. Сучасная Беларусь, точнее вся Беларусі, палітычны рэжым фактычна абараняе тыя ідэалагемы, якія існавалі яшчэ ў Савецкім Саюзе. Савецкі Саюз у нас жыве і квітнее в ідэалогіі і ў гістарычнай памяці спрабуе жыць. І от толькі гэтым все тлумачыцца. Калі б это у нас існавала сапраўды беларуская гістарыяграфія, нацыянальная гістарыяграфія, Беларусь эта гістарыяграфія была суб'ектам, безумоўна, пра гэта бы гаварылі і казалі. Але у нас все яшчэ дамінуе канцэпцыя вялікай айчыннай вайны Советского Союза, хоць у Беларусі ніколі не было вялікай айчыннай вайны, была другая сусветная вайна. У Беларусі стартуе уступная кампанія ў вышэйшыя навучальныя установы. Першымі дакументы панясуць пераможцы універсітэцкіх алімпіядаў і абітурыенты, якія плануюць навучацца на умовах мэтавай падрыхтоўкі. Колькі мэтавікоў плануюць прыняць сёлета ВНУ краіны і ці ёсць для іх змены што да уступнай кампаніі? Ірына Юр'ева. Каля 6300 абітурыентаў. Столькі паводле планаў Міністэрства адукацыі сёлета плануюць прыняць 34 ВНУ краіны на мэтавыя месцы. Гэта прыкладна на 300 менш, чымся летась. Пры гэтым чыноўнікі падкрэсліваюць, мэтавае навучанне не губляе папулярнасці сярод абітурыентаў. На протяжении последних лет действительно эта траектория у абитуриентов, у организаций, заказчиков пользуется все большей и большей востребованностью. Положительную динамику мы наблюдаем по итогам прошлых лет. И необходимо отметить, что для абитуриентов, которые планируют поступать на условиях целевой подготовки, изменений в порядке заключения договоров, в порядке подачи документов в этом году также нет. Абітурыенты, якія паступаюць на умовах мэтавай падрыхтоўкі, абавязаны мець сярэдні бал атэстату не ніжэй за 7. А пры паступленні трэба здаць адзін унутраны іспыт па першым профільным прадмеце. Сёлета гэткія экзамены пройдуць з 4 да 10 ліпеня. Сярод плюсаў мэтавага скіравання большая верагоднасць паступіць. Абітурыенты ідуць паводле асобнага конкурсу, а прахадныя балы пры гэтым могуць быць істотна ніжэйшыя. Аднак адпрацаваць пасля заканчэння ВНУ мэтавікам давядзецца 5 гадоў замест 2. Вот эти вот преимущества поступления действительно перевешивают, чем то, что может случиться после 5 и более лет окончания обучения и потом еще как бы самой собственной работы. С другой стороны, есть еще такое преимущество, это как стабильность. Да? То есть многие придерживаются вот этого принципа стабильного планирования своей жизни. У пераліку спецыяльнасцяў, на якія сёлета набіраюць на мэтавае навучанне, больш за 250 пазіцыяў з галінаў педагогікі, культуры, IT ды іншых. Лідарам жа традыцыйна выступае медыцына. Сёлета на яе прыходзіцца амаль траціна такіх месцаў. Прытым, што ў 2026 медуніверсітэты амаль цалкам адмянілі платнае навучанне. Ці дапамогуць такія захады замацаваць спецыялістаў на працоўных месцах и развязать проблему с дефицитом кадров? Оно может дать эффект только через 6-7 лет. Сейчас же, на данный момент, это пока, так скажем, попытка показать, да, что или попытка продемонстрировать, что проблема каким-то образом решается.
Дакументы на мэтавае навучанне ў ВНУ можна будзе падаць да 2 ліпеня. Залічэнне ж адбудзецца да 12 ліпеня, калі стартуе прыёмная кампанія на агульных умовах. Ірына Юрыева, Белсат. На чэмпіянаце свету па футболе завяршыўся групавы этап яшчэ ў 3 квартэтах. Амаль кожны дзень мундыяль прыносіць нам сюрпрызы. Не стаў выключэннем і чарговы гульнявы дзень. Чэмпіянат пабіў 2 гістарычныя рэкорды сярод галоўных намінацыяў. Пасля 56 матчаў трыбуны наведалі больш за 3 мільёны 600 тысяч гледачоў. Гэта найлепшы паказнік у гісторыі. Акрамя таго, каманды ўжо забілі 173 мячы, што зрабіла гэты чэмпіянат самым выніковым за ўсю гісторыю. Тым часам зборная Эквадора здзейсніла сапраўдны камбэк на мундыяле. Пасля няўдалага старту паўднёваамерыканцы ў вырашальным матчы перамаглі Нямецчыну 2-1 і ўпершыню за 20 гадоў прабіліся ў 1/16 фіналу. Таксама з гэтай групы туды атрымалі пуцёўкі Нямецчына і Кот-д'Івуар. З квартэту F удзел у плэй-офф гарантавалі сабе 3 зборныя Нідерландаў, Японіі і Швецыі. І нарэшце група D, з якой выйшлі ЗША і Аўстралія. Увечары а 22 гадзіне менскага часу стартуюць апошнія матчы групавога этапу ў квартэце. І Нарвегія згуляе з Францыяй, а Сенегал з Іракам. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш навінаў шукайце ў сацыяльных сетках і на старонцы нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар на Белсаце працягнем разам з Алесем Залеўскім, якому я перадаю слова. Так, вітаю гаспадарства. Сёння ў студыі Белсат. Што стаіць за ідэяй гібрыднага трыбуналу для Беларусі? Чаму пра экстранае паседжанне Рады бяспекі ААН паведамляе Масква, а не Менск? І чаму ўжо трэцяя галоўная зорка пакідае Флагман Мюзік, галоўную фабрыку праўладных дзіцячых блогераў? Пра гэта не толькі ўжо праз некалькі хвілін у жывым эфіры на Белсаце. Студыя Белсат, праз імгненне заставайцеся, гаспадарства, з намі. Так, Алесь Залеўскі, Анастасія Русецкая, студыя Белсат, дзе мы абмяркоўваем самыя важныя тэмы дня сённяшняга. Пятніца. Беларусь пасля 2020-го зноў усё часцей становіцца тэмаю міжнароднай палітыкі, пакуль каманда Святланы Ціханаўскай прапаноўвае механізм будучага суда над арганізатарамі рэпрэсіяў у Беларусі, афіцыйны Менск спрабуе вярнуць сабе ролю самастойнага гульца праз скліканне Рады бяспекі ААН, заявы пра паляпшэнне адносінаў з суседзямі і новыя дыпламатычныя ініцыятывы. Ці сапраўды змяняецца месца Беларусі ў міжнароднай палітыцы? Неўзабаве абмяркуем з дарадцам Ціханаўскай у дыпламатычных пытаннях Дзянісам Кучынскім. А пакуль трошкі фактуры. Канцэпцыя гібрыднага правасуддзя, якую прапаноўвае офіс, прадугледжвае не толькі пакаранне адказных за рэпрэсіі, але і механізмы захавання доказаў, кампенсацыю ахвярам і ўдзел міжнародных экспертаў у будучым правасуддзі. Тым часам афіцыйны Менск працягвае прасоўваць уласны міжнародны парадак дня пра намер Беларусі склікаць паседжанне Рады бяспекі ААН пасля атакі на аўтобус у Бранскай вобласці паведаміў прадстаўнік Расіі пры ААН. Беларуская МЗС пазней пацвердзіла гэтую ініцыятыву. Яшчэ адзін сігнал учора прагучаў ад беларускіх памежнікаў, якія заявілі пра нібыта паляпшэнне адносінаў з суседзямі, хоць прапанову Менску адкрыць для украінцаў сезонны пропуск у беларускія лясы Кіеў адхіліў, назваўшы яе нерэалістычную ва ўмовах вайны. Так, ну і міністр замежных справаў Украіны спадар Сібіга пазней таксама пацвердзіў, што гэта нерэальна, хоць бы па той прычыне, што Украіна выйшла са шматлікіх дамоваў, у тым ліку не толькі з СНД, але і дамоваў двухбаковых з Беларусю. Што гэта ўсё значыць, зараз даведаемся, пастараемся даведацца ад дарадцы ў дыпламатычных пытаннях Святланы Ціханаўскай, Дзяніса Кучынскага. Дзяніс з намі на відэасувязі. Вечар добры вам. Добрый вечар. Добрага вечара. Рады вас бачыць. Пачнем спачатку ад вашай ініцыятывы, датычна
гібриднага правасуддзя. Модна цяпер ужываць гэтае слова, бадай, гібридныя атакі, войны вядуцца, вось, і правасуддзя. Ну, але мы ведаем, што ўжо цяпер працуюць трыбунал міжнародны, так, у Гаазе, і там расследуецца дзейнасць, у тым ліку Лукашэнкі і ягонага атачэння па злачынствам супраць чалавечнасці. Гэта, нагадаю, гаспадарству, гэта дэпартацыі, так, і прымусовыя гэтыя перамяшчэнні. Таксама распачынае працу міжнародны трыбунал па расійскай агрэсіі ва ўкраіне, ужо заснаваны. Там таксама, магчыма, Александр Лукашенко адзін з фігурантаў. І цяпер вось вы прапануеце гэты механізм прыцягнення адказнасці за рэпрэсіі ў Беларусі. Першае, одно кароткае, другое большае пытанне. Першае, чаму цяпер, а, напрыклад, не ў 2021, калі быў пік гэтых рэпрэсій? Ну і чаму мае служыць менавіта канкрэтна гэты механізм, улічваючы і так ужо працу двух гэтых трыбуналаў? Ну, на першае пытанне, насамрэч, ще з 2020 году і офіс, агулам дэмакратычныя сілы, мы адразу пачалі гэтую працу над пытаннямі пераходнага правасуддзя. То бок гэта не такая ўжо зусім, так бы мовіць, новая ініцыятыва, то бок гэта хутчэй такі лагічны пэўны вынік некалькі гадоў такой сістэмнай працы, аналізу, падрыхтоўкі насамрэч таксама, тому што вось за гэтыя гады наша каманда, юрыдычная каманда, якая рыхтавала гэты дакумент, і там Лявон Марозаў, іншыя, яны даследавалі такі міжнародны досвед, і наколькі я ведаю, там вельмі шмат прыкладаў розных яны аналізавалі, і Югаславію, і Украіну, і Камбоджу, і Косава, там нават С'єра-Леоне, здаецца, аналізавалі. Таму тут такія праз розныя аўтарытарныя рэжымы, узброеныя канфлікты, велася такая праца. Таму тут разам з гэтым таксама велася праца з механізмамі, з арганізацыямі, з дзяржавамі, структурамі ААН па вывучэнню такого досведа. Таму вось гэта пераходнае правасуддзе і вось гэта гібридны фармат, это значна больш, чым проста такія, скажем, судовыя працэсы, вось, і прыцягненне да адказнасці за сістэмныя парушэнні, і тэма правоў чалавека, і всяго, што адбывалася ў Беларусі за апошнія гады. Тут як бы больш такой, комплексная все ж таки праца. І тут асноўная роля будзе належыць як бы дэмакратычнай Беларусі, галоўная адказнасць за расследаванне гэтых злачынстваў, яна павінна будзе ляжаць, безумоўна, все ж таки на нацыянальнай сістэме правасуддзя пасля дэмакратычных перамен, але вось гэты гібридны фармат, ён дапамагае таксама выкарыстоўваць міжнародныя механізмы, і міжнародны крымінальны суд, вось вы згадывалі, і універсальную юрысдыкцыю, якая, дарэчы, таксама вось з 2020 года яшчэ там былі спробы яе выкарыстання, і міжнародныя там следчыя органы. Таму тут у выпадку дэмакратычнага транзіту это будзе такой адной все ж таки з найбольш эфектыўных мадэляў, якім можа стаць правасуддзе, інтэрнацыяналізаванае правасуддзе ў Беларусі. То бок тут нацыянальныя суды, якія будуць адыгрываць все ж таки асноўную галоўную ролю, будуць як бы сумяшчацца з удзелам міжнародных суддзяў, міжнародных практык, экспертаў. Вось, таму падрыхтоўка да гэтага пачынаецца ўжо сёння, але вось сапраўды, адказваючы на ваше пытанне, но ўжо як бы ў 2020 годзе гэтай спробы ўжо былі. Таму зараз ідзе праца над дакументаваннем злачынцаў, над захаваннем доказаў, над развіццём беларускай юрыдычнай экспертызы, вось, ну і таксама над той працай, якая значна все ж таки больш глыбокай стала менавіта з нашымі міжнароднымі партнёрамі. Вось, таму тут як бы все гэты дакумент, які наша каманда прадставіла, ён як бы з'яўляецца такім лагічным таким вынікам вось этой працы, якая велася на працягу апошніх год. Ну і яшчэ раз зноў-такі такія рэчы, это не простыя, складаныя, комплексныя пытанні, яны не могуць вырашацца так паспешліва. Вось, таму яны мусяць быць такімі, з юрыдычнага пункту гледжання абсалютна бездакорнымі, там да кожнай лідара адпавядаць всем міжнародным стандартам. Вось, і быць таксама, што вельмі важна, быць рэалістычнымі менавіта для умоваў Беларусі. Денис, вось давайте тады пра гэты рэалізм. Я так зразумеў з вашых словаў, што вось гэта гібриднае правасуддзе, но запрацуе. Сама эта канцэпцыя, сам гэты дакумент, які вы прапанавалі, і кажаце, што нават эксперты ААН там яго глядзелі, это адпавядае там міжнародным практыкам і так далей. Але само яно, сам гэты дакумент пачне працаваць ад моманту там нейкага X, калі ў Беларусі ўжо будуць сапраўдныя незалежныя суды. То бок гэты дакумент нічога не ахоплівае пра тое, што будзе адбывацца да этого моманту X. Як
чаму мы павінны прыйсці да этого моманту X, што раптам у Беларусі дэмакратычнае пераўтварэнне, адбываецца нейкі транзіт улады, а тут суды вядуць вось это гібриднае правасуддзе датычна тых, хто чыніў рэпрэсіі. Што будзе адбывацца і ці нагу рэалізм, вось што мы прыйдзем да этой пункт X, на чым грунтуецца ваш аптымізм у дадзеным выпадку? Ну, мы палітычныя, да, аптымісты ў гэтым сэнсе. І зразумела, што тут гэты дакумент, ён як бы не вырашае пытанне таго, як да гэтага прыйсці. Да? Это ўжо больш шырокая задача і дэмакратычных сіл, дэмакратычнай супольнасці, там, наогул беларусаў і беларусак, да? як да гэтага моманту. Тут же справа гэтага дакумента менавіта ў тым, каб быць падрыхтаваным. Таму што досвед іншых краін, вось які аналізаваўся там, ён паказвае, што калі краіны з'яўляюцца непадрыхтаванымі, вельмі мала які насамрэч да гэтага рыхтуюцца ў загадзя, да, калі яшчэ не адбылося вось самога транзіту. Таму тут гэты дакумент, ён з майго пункту гледжання, вось там я не эксперт якраз такі ў правасуддзі, да, і ў гібридным трыбунале таксама, але з пункту дыпламатычнага пункту гледжання і з палітычнага пункту гледжання ён адыгрывае дзве ролі. Першае, ён паказвае, што мы маем сапраўды і механізмы, і экспертаў, і там, досвед загадзя, а з другого боку ён таксама паказвае і дае пэўны сігнал для людзей унутры краіны, для номенклатуры таксама, да, для тых, хто знаходзяцца зараз як бы, па той бок, вось, што само пытанне такого правасуддзя, што оно больш як бы, шырокае, што гэта не там, таксама, там, калі казаць пра люстрацыю, напрыклад, да, там іншыя дакументы, які мы прадстаўлялі, што это не значыць, што там это все адразу пойдуць пад там, не знаю, вязні, што гэта вельмі комплексная і ну, падрыхтаваная праца. Вось, таму тут як бы, з аднаго боку это і сігнал унутры краіны, вось, а з другого боку гэта як бы падрыхтаваная канцэпцыя, якая будзе выпрацавана і зроблена. Як мы да гэтага дойдзем, гэта ўжо больш шырокае пытанне, і тут ну, зразумела, можам цэлы выпуск пра гэта гаварыць, вось, якая з'яўляецца стратэгіяй, вось ёсць. Таму тут як бы мы тут галоўнае гэта вось такі комплекс нашай працы, які ідзе па падрыхтоўцы законаў, па падрыхтоўцы вось таксама правасуддзя. Вельмі важна, каб не застаць вось калі гэты момант X адбудзецца. Мне падаецца, што галоўнае з Валенцам і вельмі хутенька, да? І вось гэты момант ён можа адбыцца ў любы момант. Вось, нам просто трэба быць падрыхтаваным як ніколі. Спадар Дзяніс, я звярну вашу увагу вось на што. Заключэнне і асноўныя высновы з дакумента. Першы радок. Прыцягнення да адказнасці за парушэнне правоў чалавека здзейсненыя ў Беларусі пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. У мяне пытанне, а што рабіць са злачынствамі зробленымі за час кіравання Лукашэнкам да 2020 года? Ну, я думаю, што тут перадусім важна таксама дакументацыя як бы гэтага, да, і таго, каб але я пытаюся, чаму як бы тут впісана в першым радку менавіта здзейсненыя пасля 2020 года? Таму што менавіта з гэтага моманту як бы мы як офіс пачалі працаваць, збіраць тыя як бы все як бы з нашай ініцыятывы, да, з нашымі партнёрамі все доказы больш сістэмныя. Я думаю, што але гэта не значыць, што вы лічыце, што злачынствы былі пасля 2020 года і за гэта маюць адказаць, а тыя, которые былі да 20-го ў гэтым дакуменце не маюць узгадвацца. Безумоўна, конечно, з 96-го году, да, і з моманту, калі сапраўды Лукашенко перастаў быць легітымным, за того моманту здзяйснялась і там тузіны, тысячы гэтых парушэнняў, то зразумела, што гэта таксама ўключна. Так, ну будзем глядзець, як, я так разумею, яшчэ нейкія еўрапейскія вашыя партнёры маюць даваць ацэнку гэтаму дакументу. Я б хацела яшчэ ўдакладніць адзін момант наконт ацэнак. Заяўлена грамадскае абмеркаванне гэтага дакументу. Дакумент складаецца з 45 старонак. Як вы бачыце гэтае абмеркаванне? Якім чынам яно мае адбывацца? Ну, у нас выкарыстоўвалася, дарэчы, па іншых дакументах і законапраектах, да, мы заўсёды там запрашалі да такой актыўнай дыскусіі, рабіліся і нейкія круглыя сталы, і онлайн-дыскусіі, запрашэнні, то бок тут можна выбіраць розныя фарматы, вось, і, зразумела, мы всіх экспертаў таксама ў гэтай галіне на моманце падрыхтоўкі таксама там запрашалі і будзем запрашаць. То бок гэта не толькі праца, там, скажем, аднаго чалавека, это праца групы людзей, групы экспертаў і все, хто як бы хоча далучыцца і да абмеркавання, і да ўдзелу, яны заўсёды як бы вітаюцца. І таму гэта тычыцца не толькі гэтага дакумента, але і іншых.
Так, ну але я тут так згодны з Настай, што імаверна, беларусы могуць мець унутры Беларусі перадусім рознае меркаванне што да таго, якім чынам так мае адбывацца будзе гэты разрахунак, так разлік так за гэтыя злачынствы здзейсненыя за апошнія, прынамсі вось няхай это будзе 6 год. Прапаную трошкі змяніць тэму, бо не паспеем абмеркаваць гарачыя падзеі вакол Беларусі і ў тым ліку дэмакратычных сілаў. Пачнем вакол Беларусі. Расія сёння раніцай паведаміла, расійскія медыі сёння раніцай афіцыйныя дзяржаўныя паведамілі пра тое, што Расія падтрымлівае зварот Беларусі, каб сабраць Раду бяспекі ААН датычна гэтага аўтобуса, который быў пашкоджаны, так, заатакаваны, невядома як, чым у Бранскай вобласці ў Расіі. І толькі напрыканцы дня Беларусь пацвердзіла сам факт таго, што яна такі зварот у Раду бяспекі зрабіла. Тут розныя так могуць з'явіцца інтэрпрэтацыі такога, так, што можа это расіяне так насамрэч зрабілі эту заявку так для Рады бяспекі, а не мы. Як вы чытаеце гэтую сітуацыю вот на дыпламатычнай мове, што гэта можа значыць, што беларусы так насамрэч не хочуць ісці на гэтую эскалацыю з этой Рады бяспекі ААН, а Расія іх туды цягне? Ці гэта такая разыграная адмысловая сцэнка, каб што беларусы ж цяпер не могуць нібыта сварыцца з суседзямі, то вось так па-ціхаму? Я тут бачу читаю две рэчы. Першая тэхнічная, тому што каб сазваць Раду бяспекі ААН, это можа зрабіць заклікаць адзін з 15 чальцоў Рады бяспекі ААН. Расія з'яўляецца сталым чальцом Рады бяспекі ААН, то бок яна фармальна, як адзін з іншых чальцоў мусіць як бы гэта склікаць, да? То бок тут можна прачытаць і пэўную тэхнічную рэч, што калі звярнуўся Беларусь, трэба, каб была падтрымка ад аднаго з 15 сябраў, і вось адзіны, напэўна, які можа гэта падтрымаць, это Расія, а другі, так як вы адзначылі, я думаю, што тут Расія будзе разам з лукашэнкаўскім рэжымам спрабаваць зыграць як бы добрую міну пры кепскай гульні, перакласці і адказнасць, і фокус, і наогул там сітуацыю з этой трагедыяй, якая здарылася з аўтобусам, да, то бок перакласці адказнасць і з рэжыму Лукашэнкі, чаму гэты аўтобус паехаў, да, праз тэрыторыю там, дзе блізкую да ваенных дзеянняў, і інфармацыю, якую даваў украінскі бок, што гэта насамрэч як бы расійская аперацыя, да, спецаперацыя. То бок я думаю, што тут будуць яны спрабаваць як бы разыграць сваю такую карту. Вось, але агулам, што я назіраю за апошнія тыдзень, напэўна, пасля вось ультыматуму і перад, это все ж таки дзеянні рэжыму і асабліва так званага МЗСу, яны вельмі хаатычныя, супярэчлівыя. Бачна, што МЗС, напэўна, не мае самай як бы апдэйчнай інфармацыі, таму з аднаго боку мы бачым і Лукашенка, зрэшты, таксама, то ён абражае Зеленскага, то ён выбачаецца перад ім, то як бы мы бачым вось заявы гэтага Дабкюнаса, да, прадстаўніка пра АБСЕ, з такой вось з такім моцным наездам, да, і крытыкай, такой хамскай досыць у бок Зеленскага, то потом яны прыбіраюць гэта. То бок бачна, што тут пасля таксама Рыбакоў ён не выступае у ААН, калі ідзе абмеркаванне па Украіне, склікаецца асобна. Бачна, што все ж таки зараз няма нейкай синхронізацыі, нейкага яснай стратэгіі дзеянняў. Бачна, што і Лукашенка, і МЗС, яны ў паніцы. І вось гэты украінскі вектар і тое, што Украіна размаўляе з пазіцыі сілы, вось, і дабіваецца сваіх результатаў, вось, я думаю, што гэта вельмі вялікую паніку стварае як унутры сістэмы, так і для Лукашэнкі, да? Таму менавіта ён зараз едзе размаўляць, кансультавацца з Пуцінам, і яму прыйдзецца, як вось этой вужаке на патэльні, спрабаваць як бы дамаўляцца і выгандліваць для сябе найменш кепскі сцэнар. Бо любыя сцэнары зараз для яго выглядаюць досыць такімі непростымі, да, знаходзяцца пад ціскам як Украіны, гэтак зразумела не то, што ціскам Расіі, але ён сам як бы сябе ў гэтыя абдымкі, да, імперскія закінуў цягам апошніх 30 гадоў. Вось, таму зараз у яго сітуацыя вельмі складаная, вельмі непростая, і гэта таксама адбіваецца вось на такіх заявах і ведомственных выступах, рашэннях. Спадар Дзяніс, я б хацела ўдакладніць, на вашу думку, калі гаворым пра гэтае паседжанне Рады бяспекі ААН, гэта будзе міжнародная пляцоўка, на которой ізноў жа прагучыць версія афіцыйная і датычна
аўтобуса з беларускімі дзецьмі і таксама збіраюцца падняць пытанне гатовасці Украіны наносіць удары па тэрыторыі Беларусі. Менавіта так заявіў прэс-сакратар МЗС Беларусі Руслан Варанкоў. Чаго можна спадзявацца ад гэтага паседжання з улікам таго, што там будзе агучана? Ну, я думаю, что что режим будет чакаць, безумоўна, выставіць себе во ўсёй сітуацыі ахвярай, змясціць увагу агулам міжнароднай супольнасці з уласнай адказнасці, з адказнасці рэжыму у саўдзеле у гэтай вайне. Вось. І прадставіць, я думаю, будуць спрабаваць, асабліва Расія, безумоўна, прадставіць Украіну як тую краіну, якая нібыта эскалюе, якая нібыта правакуе такога міралюбіўнага партнёра Пуціна, як Лукашенко. І вось, я думаю, што адказ Украіны будзе досыць такім і супольнасці цвярозым, адкрытым, і зноў-такі з пункту гледжання зразумела, што гэта задача і беларускіх дэмакратычных сілаў, і беларусак, і то, што мы размаўлялі з прэзідэнтам Зеленскім, зрабіць усё магчымае, каб беларусы і Беларусь не былі поўнасцю ўцягнутыя вось у гэтую вайну. Зразумела, што гэта улічваючы все антываенныя настроі беларусаў, гэта вельмі важна. Але таксама не трэба забываць, што Украіна знаходзіцца ў стане вайны, і зноў-такі згодна з артыкуламі статута ААН, 51-й, здаецца, калі не памыляюся, пра самаабарону, то бок яны могуць бачыць беларускую інфраструктуру як легітымную ваенную мэту. Таму менавіта зараз Лукашенко разумее сур'ёзнасць вось гэтага і ультыматуму, і менавіта з гэтым звязанае адключэнне рэтранслятораў. Але я думаю, што зараз Украіна таксама працягне вось эту рыторыку і сваю палітыку па тым, каб все ж таки дабівацца іншых рэзультатаў. Таму тут паказвае, што калі размаўляць Лукашенко з пазіцыі сілы, гэта дзейнічае і працуе. То бок не апошні ультыматум мы чуем з боку Кіева, ці як сёння Кіев удакладніў, спадар Чарнагор удакладніў, это прадстаўнік. Да, не зусім ультыматум, правда, да. Што гэта публічнае патрабаванне было, так? Што, але гэта не апошняе, так? Спадар Дзеніс, апошняе пытанне, у нас вельмі мала часу застаецца, калі можна на яго коротка адказаць, бо я не знаю, як коротка яго задаць нават. Так, апошні, мы забылі зусім ужо, што там з амерыканскім дыялогам, з вызваленнямі беларускіх палітвязняў. Пры гэтым апошнімі днямі, учора, у адзін дзень, мы пабачылі, што дзяржава беларуская цэлую кампанію арганізавала па тым, што нібыта суседзямі у нас паляпшаюцца адносіны. Тут раптам выступае і памежнікі ў горадні, которые кажуць, што з палякамі у нас все цяпер добра. Тут раптам МЗС выходзіць з новай дыпламатычнай ініцыятывай запрасіць у лясы беларускія і балоты жыхароў памежжа так украінскага, што могуць, як і раней хадзіць, так збіраць гэтыя рэчы. І мы ведаем, што паляпшэнне адносінаў з суседзямі – это адно з галоўных умоваў, которые выставляў Вашынгтон для Менску, для того, каб вся эта сделка нейкім чынам запрацавала. То бок, з аднаго боку, мы бачым рэалізацыю гэтага, так? Ці это значыць, што сапраўды сделка усцяж рыхтуецца, дыялог працягваецца, кол хутка будзе ў Менску, палітвязні выйдуць на волю. Ці все-таки гэта не толькі пытанне ЗША і канкрэтна дыялогу праз кола, а можа больш пазіцыя іншых гульцоў Кітая, еўрапейскага звязу па тым, і Украіны цяпер, як мы бачым, па тым, каб Беларусь не была той тэрыторыяй, которая нясе там нейкія пагрозы бяспекі не толькі датычна Украіны, там Расіі, але ўсіх суседзяў. Паспрабую коротко про суседзяў. Пазіцыя краін суседзяў Беларусі застаецца паслядоўнай, прынцыповай. Тут няма ніякага прарыву ў адносінах паміж рэжымам і там Літвой, Польшай ці Латвіяй. Так, ёсць пэўныя фактары. Напэўна, напрыклад, бачна, што зараз там, кажучы пра міграцыйны крызіс, там значна меншыя лічбы якіх мігрантаў, якіх дасылаюць, але балёны так ці іначай все адно нават там некалькі тыдняў таму лёталі. Таму тут мяч на баку Лукашэнкі, і Еўропа і суседзі глядзяць на комплексныя дзеянні, глядзяць на тое, што будзе наступным крокам. Да? То бок не такім тэхнічным на ўзроўні тыдня-двух, а ў больш такой доўгатэрміновай перспектыве. Вось, і таму тут поўнасцю з тых размоваў, што мы мелі з еўрапейцамі, суседзямі, мяч на баку Лукашэнку, і зараз яны назіраюцца. І тут глядзяць, і па Ўкраіне зараз зноў-такі у рэжыма большая частка ідзе зараз увагу на Ўкраіну. Я не думаю, што яны могуць так шматвектарна граць і эскаляваць з Еўропай, пакуль не вырашыць з Украінай. Наконт Коула і ЗША гэта праца працягваецца, мы знаходзімся ў сталым кантакце. Вось, як і ў мінулыя разы, кожнае з вызваленняў яно патрабуе вялікай працы, вялікіх перамоваў,
шмат якія патрабуюць цішыні і таксама гэта не самыя лёгкія перамовы. І таксама зараз яны знаходзяцца вось у гэтай стадыі перамоваў. Мы будзем спадзявацца на добры результат, але вы правільна і слушна адзначылі, што нармалізацыя стасункаў з рэжымам не можа адбыцца, калі не будзе нармалізацыі стасункаў не толькі з суседзямі, але і таксама з беларускім грамадствам, каб не былі спынены рэпрэсіі і не сажалі новых людзей і пайшлі дэмакратычныя працэсы таксама. Так, дзякуй вялікі вам, Дзеніс, за гэтую размову. Мы абмяркоўвалі, нагадаю, шмат такія бягучыя падзеі вакол Беларусі і склікання тэрміновай рады бяспекі АН датычна аўтобуса, так, у беларускага ў Бранску, і магчымасць дыялогу з ЗША, і новая, так, ініцыятыву дэмакратычных сілаў гібриднае правасуддзе. Дзеніс Кучынскі быў прадстаўнік па дыпламатычным пытанням. Святлана Ціхановская быў з намі на відэасувязі. Так, могу рекламы читать для аптэчных тавараў, бо вельмі хутка. Наступная тэма. Змяняем рэзка з палітыкі на культурную палітыку. Яшчэ адзін твар праўладнага дзіцячага шоу-бізнесу пакідае сцэну. Папулярны блогер Дім Дімыч абвясціў, што закрывае свой вядомы праект і пачынае кар'еру пад уласным імем. Гэта ўжо трэці гучны сыход з кампаніі «Флагман Мьюзік» за апошні час. Ці гэта проста супадзенне, ці нешта змяняецца ў галоўнай фабрыцы дзяржаўных дзіцячых зорак? Я больше не Дім Дімыч. Блогер Дмітрий Сіўчык, якога дзеці ведалі пад псеўданімам Дім Дімыч, заявіў, што гэта не вобраз, заявіў, што гэты вобраз застаецца ў мінулым. Паводле яго аўдыторыя вырасла. А разам з гэтым прыйшоў час пачаць новы этап ужо пад уласным імем. Аднак гэта не першы такі выпадак. Раней «Флагман Мьюзік» ужо пакінулі блогеркі Юлька Пулька і Анджеліша. Пасля сыходу яны страцілі свае сцэнічныя імёны, песні і раскручаныя старонкі ў сацыяльных сетках, фактычна пачынаючы кар'еру з нуля. Хоць «Флагман Мьюзік» юрыдычна застаецца прыватнай кампаніяй, пасля 2020 года менавіта гэты лейбл зрабіўся галоўнай фабрыкай новай праўладнай эстрады. Лейбл працаваў з удзельнікамі дзяржаўных музычных праектаў, раскручваў дзіцячых блогераў і артыстаў, якія выступалі на афіцыйных прапагандысцкіх канцэртах і дзяржаўных ідэалагічных акцыях. Ці сведчыць ужо трэці за год сыход пра крызіс гэтай мадэлі? Ці перад намі проста чарговая змена пакаленняў? Абмяркуем з нашай госцяй, журналісткай Бюро медыа Ксеніяй Везнікоўцавай. Ксенія, вечар добры вам. Добрый вечар. Добрый вечар. Так, пачнем ад, натуральна, Дім Дімыча. Для многіх гэта важная, думаю, навіна, для маіх дзяцей. Яны яго ведаюць. Бачыце, хоць я ўсяляк стараўся, каб гэтага не адбылося. У любым выпадку. Гісторыя з Дім Дімычем ужо трэцяя за апошні год. Гэта ягоны сыход, гэта той самы сцэнар, які і мы бачылі з Юлькай Пулькай і Анджелішай. Ці іншымі словамі, чаму галоўныя зоркі так і не затрымаліся пры этой «Флагман Мьюзік»? Ну, на самом деле, там то, что Дим Димыч, Улька Пулька, Анджелиша, они все покинули этот лейбл Флагман Мьюзик, это абсолютная закономерность, и заключается она в следующем. Дело в том, что в Беларуси для молодежи очень мало возможностей как-то проявляться в творческой вот этой атмосфере, да, в музыкальном шоу-бизнесе, да, и так далее. Поэтому молодежь выбирает какой-то простой и понятный путь, как максимально быстро стать известными и популярными, да, их глобально в Беларуси всего два. Это поучаствовать в какой-то там фабрике грез а-ля X-Factor, Factor By, там, Звездный путь и так далее, либо примкнуть и заключить контракт к какому-то лейблу, либо продюсерскому центру. И с точки зрения вообще как бы модели этого бизнеса, да, это ок. Но в Беларуси есть такой нюанс, что по сути все эти структуры, они являются подконтрольными государству, да, и по сути занимаются к 2026 году, их как бы основной вектор направлен на то, чтобы обслуживать государственные интересы и нарративы власти, да. И как показывает практика, вот эти дети, которые там в юном возрасте приходят и думают, что они сейчас будут как-то самовыражаться, заниматься творчеством, станут популярными, сталкиваются с суровой реальностью. То, что они просто марионетки, бесправные и безголосые, которыми просто управляет их кукловод и гонит на марафон единства, там на какие-то концерты
концерты там в Крыму оккупированном и так далее. И, конечно же, возникает вот этот вот рано или поздно бунт, когда эти молодые артисты понимают, что как бы выбор был сделан неправильно, и, по сути, это была сделка с дьяволом, да. Нужно как-то пробовать идти своим собственным путем, да, но по итогу это все заканчивается тем же, с чего начиналось. Их просто выгоняют, забирая абсолютно все и не оставляя ничего, да, и вот здесь вот история с этими 3 артистами Flagman Music, ну, вот видео Дим Димыч, я думаю, немножко лукавит насчет того, что это он принял такое решение, потому что, насколько мне известно, все вот эти товарные знаки, да, там Дим Димыч, например, и Дима Сивчик, они являются интеллектуальной собственностью Flagman Music, то есть его собственными именами и брендами распоряжается непосредственно его бывший продюсер. То же самое и с его музыкальным творчеством. Большинство композиций, которые он исполняет, являются собственностью там музыкальной медиакомпании, либо их главного продюсера, да. Ксения. То есть там, да. Да, Ксенія, вибачайте, що перебиваю, бо, магчыма, вы і працягнеце акурат, але чаму тады Дім Дімыч, ужо будучы супервядомым, папулярным, на ўсёй прасторы не толькі Беларусі, але і былых краін СНД, і тая ж самая Юлька Пулька заключілі гэтыя пагадненні? Няўжо яны этого не бачили, не разумели, что яны атрымалі взамен за вот эти пару год? Ну, смотрите, вы просите какого-то критического, да, мышления, анализа ситуации от несовершеннолетних детей, да, либо очень юных, потому что там, когда все эти артисты вступали в этот лейбл Flagman Music, там, дай бог, если хотя бы части из них уже было 18 лет, да, то есть, ну... Але я думаю, что пробачьте, я додам, мне падаецца, что все ж таки, калі бізнесам, ну, то бок выступоўца, гэта не человек, якому яшчэ непаўнагадовы, то ў любым выпадку ёсць прадстаўнікі, бацькі, которые прымаюць рашэнне, так? То бок тут нельга списать все только на то, можно противостоять своему ребенку в этом моменте и не подписать контракт, когда он горит там тем, что он хочет стать артистом, что он хочет стать музыкантом, что он хочет самовыражаться и самореализовываться. Ну, логично, что, конечно же, родители могут поддержать эту идею, потому что, ну, и вариантов как бы нет, да, то есть раскручивать себя с нуля — это очень сложная задача, да. Продюсерские центры и лейблы, они предлагают простой и быстрый путь, да, создать репертуар, оплатить там всю подготовку, да, там сценические костюмы, они занимаются организацией, там, переговорами, договорами, обеспечивают им там какую-то концертную деятельность, да, как в Беларуси, так и за рубежом. То есть самостоятельно артисту самому заниматься этим, не имея там каких-то изначальных финансовых вложений, практически нереально. Поэтому эти дети заключают контракты, собственно, с этими лейблами. Ксения, а вот вы сказали, что они теперь, ну, сыходят, каб неяк самим зноў з нуля, так, пачынаць все, бо все фактычна гэты лейбл, так, ён нібыта прыватны, але мы разумеем, это все так вакол дзяржавы, бо это все, гэты лейбл забраў все правы, так, і на вобраз і гэтак далей. То як яны сябе могуць знайсці ў новай рэальнасці, і ці наогул цяпер у Беларусі магчыма штосьці рабіць па-за дзяржавай? І вось умоўна Дім Дімыч, ён кажа, што дарослы контент. Што, які дарослы контент? Выбачайце, да. Ці дарослы контент цяпер можна стварыць і прадаць в Беларусі? Ну, если они видят свое будущее непосредственно в каком-то белорусском шоу-бизнесе, то для меня это весьма скептичная идея, потому что весь фактически шоу-бизнес, он провластный, вне зависимости от того, что контролируют его различные юридические лица. Это все равно люди, которые связаны с властью. Всем рулит Анна Лукашенко, которая занимается вот этим вот музыкальным медиапродакшеном под псевдонимом Анны Силук, и, насколько нам известно, фактически все согласовывается через нее. То есть без ее одобрения и разрешения вообще никто не имеет права там ни чихнуть, ни двинуться ни вправо-влево, да, но с другой стороны, как бы это молодые люди, у которых есть уже, ну, какой-то медийный капитал, да, и мы живем все-таки в диджитал какой-то атмосфере, да, когда у любого человека есть возможность стать известным, популярным и успешным благодаря социальным сетям, там, ТикТоку, Тредсу, Инстаграму, поэтому если есть какой-то потенциал, талант, и у этих людей
действительно был какой-то, помимо медийного капитала, своя живая реальная целевая аудитория, то я думаю, что перспективы, они не такие призрачные. Но это, ну, конечно, уже больше их никто не позовет, скорее всего, выступать там на День города, например, да, или там, не знаю, на День независимости или на 9 мая. Конечно же, вот эти площадки для них теперь закрыты, потому что они не согласились, очевидно, с какими-то условиями игры. Несмотря на то, что это разные юридические лица, система работает по тому же принципу, что и все белорусское государство, да, то есть диктатура и полное подчинение и повиновение, да, и то, что при уходе у этих артистов забирают вообще абсолютно всю интеллектуальную собственность, говорит о том, что эта система музыкального шоу-бизнеса, она совершенно недоговороспособна, она не пытается договориться, она не пытается прийти к какому-то компромиссу. Так, спадарня Ксенія, менавіта, я яшчэ одну дакладненне хацела б зрабіць. Вы кажаце, яны недагавораспасобныя, і вы ўзгадваеце акурат асобу таго ж Дзімдзімыча, у которого ёсць медыйны капітал, і который быў цікавы, і яго з задавальненнем глядзелі, і праглядаў было шмат. Калі ситуация такая, что сыходзіць человек популярны, і кампанія Флагман Мьюзік яго адпускае, то пра што гэта сведчыць? То бок яны упэўненыя в тым, што возьмуць іншага і гэтаксама дамогуцца поспеху? То есть як вот яны гэта бачаць эту ситуацию? Так, бо вот я хотел бы дакладніць, бо я паглядзеў прагляды на YouTube-канале Флагман Мьюзік, апошнія месяцы, іхныя прадакшаны, вось этих новых маладых твараў, ну там не больш за 1000 праглядаў, ну 1500. А у таго ж Дзімдзімыча, ну это были мільёны, натуральна. Ну, давайте так, мы немножко анализировали Instagram Flagman Music, и большинство этих миллионов, я гарантирую, у Димдимыча и у остальных артистов лейбла были явно накрученные, потому что когда ты видишь там условно 10 миллионов процентов и 100 комментариев, да, там, или и 200 лайков, да, то, честно говоря, как бы статистика, она не бьется. Поэтому, конечно, преувеличивать популярность и значимость этих артистов там в рамках белорусской аудитории я бы, наверное, не стала, вот, но в целом, мне кажется, что у этих артистов, ну, раз они приняли решение как бы уйти и двигаться каким-то образом самостоятельно, наверное, у них есть какой-то план. А насколько это ударит там по тому же Flagman Music, ну, наверное, я думаю, ударит. Потому что если взять историю вот эту вот с Улькой-Пулькой, когда, по сути, просто под этим брендингом, под этим никнеймом, просто, как, я не знаю, в каком-то сериале российском, да, в середине сезона меняют актрису, и все делают вид, что никто не заметил разницы, да, вот здесь ровно та же история, да, когда просто под известным брендом появляется совершенно другое лицо, конечно же, люди возмущены, потому что они думают, блин, на что, держат за идиотов, что вообще происходит? Мы хотим ту Ульку-Пульку, дайте как бы нам ее, но она уже недоступна, да, как бы почему Flagman Music отпускает этих звезд? Ну, я думаю, что это все-таки, безусловно, связано не с их большим желанием от них избавиться, а с тем, что они, сами звезды эти, они могли сказать, что мы больше не хотим, нас не устраивают условия, потому что я слышала отзывы, что коммуникация в Flagman Music с их артистами довольно нездоровая с психологической точки зрения, да, и когда эти ребята говорят, мы как бы хотим двигаться дальше, я думаю, что с ними не пытаются договориться и прийти к какому-то консенсусу, их просто как бы отправляют за ворота жизни. Ну да, так як у беларускай дзяржаве. Дзякуй вялікі. Ксенія Вознікоўцева, журналістка, расследавальніца з бюро медыа, была на відэасувязі з намі, і абмяркоўвалі мы апошні сыход некалькіх зорак з прадзяржаўнай, так, пралукашэнкаўскай прадусарскага цэнтра. Ну а цяпер пераходзім да рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім разам з нашымі калегамі з БГ Медыа. Я б нават сказала, што не пераходзім, а пералазім. Бо першая навіна пра скаладром у Магілёве. Адкрыццё спартовага аб'екту чыноўнікі назвалі падарункам да дня гораду, але раптам высветлілася, што лазіць па ім дазваляюць далёка не ўсім ахвочым. Як паведамілі ўлады, карыстацца самым высокім скаладромам пад адкрытым небам у Беларусі пакуль будуць выключна спартоўцы дзіцяча-юнацкай школы алімпійскага рэзерву, побач з якой і з'явілася збудаванне. Магчыма, у будучыні залезці на 17-метровую вышыню змогуць і звычайныя людзі, але не бясплатна. Чыноўнікі распрацуюць адмысловы прэйскурант для наведнікаў. Жыхары гораду наракаюць на тое, што ўлады будавалі аб'екты за іхныя падаткі. А цяпер яшчэ хочуць зарабляць на гэтым грошы. Пры гэтым сродкаў, каб змяніць стары шыфер,
на той самай дзіцяча-юнацкай школе не знайшлося. Дарэчы, непераадольныя перашкоды для часткі магілёўцаў абяцае зрабіцца яшчэ адзін аб'ект-падарунак, што плануюць адкрыць сёння. Вялікія лесвіцы да абноўленай набярэжнай ракі Дубравенкі, не абсталяваныя пандусамі. Як распавядаюць самі жыхары, маці цяпер вымушаныя зносіць дзяцей на руках, а людзям у вазках увогуле немагчыма з'ехаць па прыступках. Калі ў Магілёве жыхары наракаюць на хібы рэканструкцыі, то ў Бабруйску на адсутнасць хоць якога аднаўлення зоны адпачынку. Мясцовы парк прыйшоў у такі занядбаны стан, што людзі называюць яго ў каментарах ганьбаю гораду. Асаблівае абурэнне выклікалі фантаны, якія афарбаваліся ў зялёны колер. Як пішуць самі жыхары, водаструменныя канструкцыі не чысцілі пасля зімы і не апрацоўвалі спецыяльнымі сродкамі. Неўзабаве ўпрыгожанне ператварылася ў сапраўднае балота. Пасля скаргаў і грамадскага рэзанансу дзяржаўны тэлеканал зрабіў рэпартаж, як ваду пачалі чысціць, што выклікала новы шквал крытыкі да парку за дрэнны пах, разбітыя ходнікі і старыя каруселі. Ну, а далей змяняем цэнтральная Беларусь, змяняем трошкі геаграфію. Жыхары Барысава таксама скардзяцца на зеляніну, але там справа не ў колеры фонтана. Гарадскія двары так зараслі травою, што дзеці фізічна не могуць прайсці да гульнявых пляцовак. Пры гэтым у пустазеллі хаваюцца смяротная небяспека. Скардзяцца жыхары гэтага гораду. На відэа барысаўка паказвае двор на вуліцы Дняпроўскай і расказвае, што ейнае дзіця падхапіла ўжо 3 кляшчоў. 2 з іх былі інфікаваныя берліозам. Увага, мы гэтага не правяралі. Жыхары пакідалі заяўкі праз кароткі нумар 115 і звярталіся да кіраўніка мясцовага ЖЭУ, але нічога не змянілася. Гэта ўжо не першая скарга жыхароў Барысава за апошнія дні. Людзі наракаюць на двайныя стандарты. Уладальнікаў прыватных дамоў штрафуюць за высокую траву, тады як камунальных тэрыторый яны нярэдка вырастае ў чалавечы рост. І на гэтым ставім кропку ў нашым эфіры. Дзякуем спадарству за вашу увагу, лайкі і каментары. Для вас працавалі Анастасія Русецкая, Алесь Залеўскі. Добрых выходных. І пакуль. Да наступных сустрэч.